Добрый вечер, шановні глядачі. З вами Александр Кнырович і «Атмосфера». Больш за 90% техніки «Амкадор» патрабуе ремонту. Адразу, у момент виходу з конвейеру. Продажы беларускіх трактараў у России чамусьці упали на 18%, а лядоўню і маразільную «Атлант» так у 2 разы. Завод подшипников загружены только на 1 день на тыдзень, а на МАЗе недокомплект працаўнікоў рабочих спецыяльнасцяў 13%. І ў дадатак, кіраўнікі прадпрыемстваў прамысловасці не толькі рабуюць прадпрыемствы ды працоўныя калектывы, а яшчэ і робяць гэта, гледзячы проста ў вочы начальству. Няма чым уцешыцца. Гэта ж нашая радзіма, нашыя заводы і нашыя людзі. Але на гэтым тыдні ёсць у мяне адчуванне пэўнай завершанасці, добра зробленай справы. Пра тое, што адбываецца з нашай эканомікай, прамысловасцю, мы гаворым раз на тыдзень. І мне падаецца, мы нарэшце дасягнулі мэты, дарагія сябры. Лічбы, паказнікі, з якіх я пачаў, гэта не варожыя галасы і не змова ЦРУ. Гэта простая мова, гэта цытаты самога Лукашэнкі. На мінулым тыдні ён правёў нараду з кіраўніцтвам прамысловага комплексу і разнёс яго ў пух і прах, выкарыстоўваючы менавіта тыя аргументы і тую статыстыку, што гучыць у «Атмасферы» кожны тыдзень. Таму запарце гарбаты ды сядьце як мага ямчэй. Сёння у нас спецвыпуск. Мы паслухаем Лукашэнку уважліва і, можа быць, нават дапаможам яму. Прапануем нейкае выйсце з крызіснай сітуацыі. Можа, ён пачуе, як лічыце. Паехалі. Такім чынам, давайте для пачатку паспрабуем разам з вядоўцам гэтай імпрэзы зірнуць на сімптомы хваробы. Но что с другими промышленными гигантами? Почему сократились объемы выпуска холодильников, тракторов, погрузчиков, двигателей? Более чем на четверть просел Бобруйск Агромаш. Только на 12% в 2023 году был загружен Минский подшипниковый завод. Экспорт белорусских тракторов в 2023 году сократился на 18%. Тракторов. Доля наших тракторов в российском импорте снизилась до минимально за последние десятилетия, 10,5%. Грузовых автомобилей до 6%. Еще один известный бренд «Атлант». И те же угрожающие тенденции. Объемы экспорта холодильников, морозильников, еще вчера востребованных, сократились почти в 2 раза. Ну, як вам? І гэта яшчэ зусім не ўсё. Там было яшчэ і пра тое, як мы губляем і ўнутраны рынок. Пра тое, што летась мы купілі нешта каля 1000 імпартных трактароў. Хто ж іх ведае, навошта? І пра тое, што складскія запасы выраслі ў параўнанні з мінулым годам адразу на чвэрць. Увага! Сам экспорт вырас на 8%. Затое на складах у нас цяпер горы. І тут з нашым стэндаперам цяжка не пагадзіцца. Ён недзе ў сярэдзіне высунуў тэзу пра тое, што часы, калі хапала вырабіць і выкінуць які-небудзь трактар ці лядоўню за плот, і іх адразу нехта там падбіраў. Гэтыя часы мінулі. Цяпер канкурэнцыя. Але глядзім далей, што ў нас там? Несмотря на то, что более 90% продукции идет на рынок России, мы теряем там позиции по традиционным белорусским товарам, которые всегда пользовались спросом за свои качества и надежность. Однако по дальнему зарубежью ситуация намного хуже. Объем продаж составил менее 20% по отношению к досанкционному 2021 году. Не выполнены планы по экспорту в дружественные страны дальней дуги. При всех сложностях, трудностях там надо работать. И тот, кто хочет работать, тот там работает. Почему после всех проведенных переговоров на высшем уровне мы не работаем с экваториальной Гвинеей? І зноў няма чаго дадаць. Нікому, акрамя расейцаў, мы і не патрэбныя. І ўсе намагання нешта ўпіхнуць у краіны Афрыкі, Іран ці Нікарагуа з Кубай натрапляюць на нейкія нябачныя перашкоды. Яны, тамака, з таго боку, вядома ж, гатовыя браць. Адзін нюанс – бесплатна. А за грошы, акрамя нас, ёсць ахвочыя прадаць. І цікавейшыя за нас, з гледзячай якасці. І тут мы маем яшчэ адно цікавае пытанне. Мне докладывают, что сегодня отечественная продукция уступает аналогам как по цене, так и по качеству. По цене еще объяснимо, но почему по качеству? Высокие затраты на производство не позволяют конкурировать по цене в тендерных закупках даже на конвейере белорусских машиностроительных предприятиях. Только ли дело в тендере?
что мешает продавать продукцию? Китай, Индия и прочее. Так вы привыкайте к конкуренции. Конкуренция будет только усиливаться. І зноўку, немагчыма не пагадзіцца з камферасье гэтых памінак. У сумленнай канкурэнцыі дзяржаўнай і прыватнай вытворчасці дзяржава заўжды прайграе. Заўжды. Нема ніякіх іншых прыкладаў. І уступаючы ў канкурэнцыю з кітайскімі вытворцамі на тэрыторыі Расіі, мы сутыкаемся менавіта з такой сітуацыяй. У Кітаі ў эканоміцы самы сапраўдны капіталізм. Не глядзіце на партрэты таварыша Мао на сцяне. І выдаткі на вытворчасць аднае лядоўні Атлант заўсёды будуць вышэйшыя, чым яго ж кітайскага канкурэнта. Не кажу ўжо пра якасць. Але і якасць. Наша продукция должна быть качественной по всем характеристикам и параметрам. Сегодня очень сложно конкурировать по цене с китайскими производителями. Хотя надо, никуда не денемся. Ну, значит, надо брать исключительно качеством продукции и обеспечением необходимого для потребителя сервиса. Мы должны выйти примерно на японский уровень качества. Ай-яй, нічога сабе яго панесла. А ці ёсць хоць нешта беларускае тэхналагічнае, якасць чаго можна было параўнаць з японскай? Дарагія мои, калі ведаеце, напішыце ў каментарах. У мяне не стае фантазіі. Я не ведаю. Пакуль ён з якасцю атрымліваецца крыху інакш. Из приобретенных в 2022 году за счет бюджетных средств 47 одноковшовых экскаваторов производства «Амкадор КЭС», 43, это 91%, подлежали ремонту в течение первых 6 месяцев эксплуатации. Як вам? Вы можете сабе уявіць узровень сусветнага скандалу, калі б фактычна кожны пад'ёмнік Ліпхер ці бульдозер Камацу трэба было перабіраць адразу на выездзе з заводу. Я нагадаю, што такое Амкадор. Гэта прыватнае прадпрыемства. Даўно стратнае, якое чамусьці фігуруе ў вялікай колькасці дзяржпраграмаў і смокча. Смокча грошы з бюджэту дзесяткамі мільёнаў. Не саромеецца ні разу. Ну а што? Хто спыніць Шакуціна? Гэта ў нас называецца інвестыцыі. Ну і ў гэтай галіне ў нас таксама не без адкрыццяў. Средства выделены. Их необходимо не только своевременно освоить, но и создать продукт, который будет пользоваться долгосрочным спросом. Однако к качественной модернизации отрасли, министерства и предприятия не были готовы. До недавнего времени не было ни проектов, ни идей. Я сомневаюсь, что они есть и сейчас у нас. Комитетом госконтроля установлен ряд проблемных вопросов. Не обеспечены эффективность и выход на проектные мощности отдельных модернизированных производств, в результате чего вызывает сомнение их окупаемость в установленные сроки. А вось тут недакладнасць. Не асобныя праекты ці прадпрыемствы, а ўсе праекты. Няма ў Беларусі дзяржаўных інвестпраектаў, якія б акупілі ўкладанні. Гэта добра відаць з адсутнасці росту ВУП у апошнія 10 гадоў. Грошы патрачаныя, а эканоміка не расце чамусьці. Чаму ж? Ну тут спікер зрабіў адкрыццё. Так і сказаў. Гэта добра, што мы ўвесь час мадэрнізуем БелАЗ, МАЗ і трактарны. Але ж трэба ствараць новыя, перспектыўныя, высокатэхналагічныя, інавацыйныя прадпрыемствы. Дзе яны? І сапраўды, а дзе яны? Дык вось, я абяцаў вам вельмі цікавае прадпрыемства. Сустракайце, дазвольце атракамендаваць прадпрыемства Microtik, вытворца высокатэхналагічнай прадукцыі, сеткавага абсталявання. У прыватнасці вырабляе маршрутызатары, сеткавыя камутатары ды пункты доступу. А таксама распрацоўвае праграмнае забеспячэнне, аперацыйную сістэму Router AES на базе Linux. А калі прасцей, то гэта кампанія, што распрацоўвае і вырабляе абсталяванне, патрэбнае для таго, каб інтэрнэт добра працаваў. Вось такія карысныя ў гаспадарцы штучкі. І партнёры ў кампаніі вельмі салідныя. Некаторых з іх вы сапраўды ведаеце. NASA, Siemens або Mitsubishi. Прадукцыя кампаніі прадаецца ў 120 краінах і займаюцца гэтым больш як 800 дыстрыб'ютараў, партнёраў кампаніі. Пагадзіцеся ж, файна. Але нас, як заўжды, цікавяць лічбы, праўда? Што мы ведаем пра яе?
Дата заснавання 1996 год, адносна нядаўна. Цяпер у галоўной кампаніі працуе каля 300 асобаў. І паводле звестак за 21 год выручка кампаніі склала больш за 370 мільёнаў еўра. Прыбытак больш за 90, а актывы кампаніі ацэньваліся больш як 366 мільёнаў. Калі верыць сайту кампаніі, яна наймае інжынераў, праграмістаў за плату ад 2000 еўра. Выдатныя паказнікі. Хаця з лічбаў відаць, што або кампанія валодае нейкім аўтаматычным заводам, або, як Apple і многія іншыя, размяшчае замовы на вытворчасць саміх вырабаў. Дзействі ў Азіі, кантралюючыя распрацоўванне, продаж і абслугоўванне. Хутчэй, такі варыянт. Ну і самае галоўнае пытанне, дзе ж размешчаная такая выдатная і вельмі прыбытковая кампанія? Размешчана яна ў Рызі, у Латвіі. У той самай Латвіі, дзе, як кажуць на БТ, ужо няма ніякай прамысловасці. І апошнія людзі замерзаюць, поўзаючы ў бок Беларусі. Хтосьці скажа, дык у іх жа няма цэхаў, канвееру, што гэта за прадпрыемства? А ці патрэбны канвеер і зборачныя цэхі? Дакладна. Калі ёсць высокааплатныя працоўныя месцы, калі ёсць доля на сусветным рынку, калі ёсць выручка і падаткі, калі ёсць будучыня. Ці дакладна патрэбнае ўсё тое, што ўяўляюць сабе нашыя крэпкія хазяйственнікі, калі чуюць слова прадпрыемства. Тут жарт у тым, што вось гэтыя 300 асобаў, згледзячы фінансавых паказнікаў, робяць больш, чым увесь Атлант разам з інтэгралам. У аднаго выручка крыху большая за 200 мільёнаў, у другога пад 100, а прыбытку ні там і няма. Чаму я пра гэта кажу? Калі вам патрэбная сучасная, канкурэнтаздольная прадукцыя, вам па яе не да дзяржавы. Тым больш не да лукашэнкаўскай Беларусі. Там мазы, ды і іншыя моцныя савецкія брэнды, што губляюць рынок. Вам кудысьці яшчэ. Вернемся да навінаў. Ну і якія ж паседжанні без гутаркі пра што? Правільна. Пра дысцыпліну і пра яе родную, пра нашу карупцыю. Куды ж без яе? Как следствие, постоянно вскрываются коррупционные схемы, и что абсолютно неприемлемо, количество их растет. Ну, это ваша проблема. Хотите сидеть в тюрьме, не работать? Пожалуйста. Когда вы в карман кладете, и это на виду у тех, кто должен смотреть и смотрит, вы не ходите и не плачьте, что тут чрезмерно кого-то напрягают. За ошибку никто никого не накажет. Вы всегда можете достучаться вплоть до президента и объяснить свою ошибку. Но если вы воруете беззастенчиво, опуская трудовые коллективы тысячные и флагманы нашей промышленности, прощения тут быть не может. Як вам? Мне спадабалася. Мне спадабалася, што наш стендапер усё разумее і звяртаецца проста да тых, хто сядзіць у зале. Звяртаецца з заявачкой. Вы крадзеце. І яны ж нават вачэй не адводзяць, як бы сарамліва кажуць. Так, на жаль, крадзем. Ну, не можам сябе спыніць. Здавалася, менавіта ў гэты момант проста ў залу мусіць зайсці АМАП і ўсіх вывесці. Але не. Мабыць, гэты конкурс наш вядоўца пакінуў на потым. Ну, што думаеце, дарагія мае гледачы? Пагадзіцеся, гэта дзіўнавата. Прапаганда кожны дзень спявае пра тое, як мы захавалі нешта развілі, а кагосьці і перамагаем. А на практыцы закапалі мільярд народных грошай, а яно не працуе. І пакуль канкурэнцыя на галоўным для нас расійскім рынку была з самімі расейцамі і з дарагімі недружелюбнымі брэндамі, яно яшчэ неяк плыло. А як адтуль пашлі еўрапейцы, ды прыйшлі кітайцы, адразу ўсе беды павылазілі. Ды так павылазілі, што мне і іншым публічным эканамістам застаецца проста адысці ў бок і памаўчаць на фоне вось такіх канцэртаў у працоўны поўдзень. Але застаецца пытанне, а што ж рабіць? Вядоўца імпрэзы прапаноўваў стандартныя рэцэпты. Напружвацца, нешта там пра дысцыпліну было, пра пенсіянераў, якія мусяць вярнуцца на прадпрыемства і навучыць. Нешта я сумнеюся.
Наўрад ці беларускія пенсіянеры ды ветэраны перамогуць кітайскіх капіталістаў на расійскім рынку. І наўрад ці 100 узбекаў, якіх ужо завезлі на мас, каб камісаваць нестачу персаналу, могуць нешта змяніць. Праблема ж не ў рабочых, і не ў інжынерах, і не ў маркетолагах, і нават, вось жа жах, не ў гэтых вось бесталковых дырэктарах, што ніяк не накрадуцца. Праблема ў самой сістэме. Кожнаму прадпрыемству патрэбныя не грошы. Грошы, як мы бачым, самі нічога не вызначаюць. І нават набытыя за грошы тэхналогіі таксама. Прадпрыемству патрэбны абазнаны ўласнік. Асоба або арганізацыя, якая разумее рынок, якая мае адпаведныя бізнес-кампетэнцыі. Наш прамысловы комплекс за межамі прадпрыемстваў, што працуюць на вайну, на кшталт Белома або інтэгралу, наша прамысловасць ужо не ўзляціць. Гэта зборышча прадпрыемстваў зомбі. І іх трэба прадаваць. Ці чаго ж там, дарыць, ім патрэбны іншы ўласнік. Гэты ўжо зрабіў усё, што мог. Абваліў узровень выпуску прадукцыі і колькасць персаналу ў 2-3 разы ў параўнанні з савецкім. Выкінуў туды мільярды народных грошай. Прайграў галоўны для сябе рынак. Ён ужо разумее, што адбылося, але пакуль няма сілаў ці жадання устаць перад люстэркам і сказаць: «Так, я аблажаўся, я некампетэнтны». Але, можа, калісьці асмеліцца. Як думаеце? Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.